My name is Alex Tragets. I'm a member of the board of the uh, Deutsch-Belarusische Gesellschaft. Um, so the aim of our panel is to give an insight of what the uh, most important topics currently are for the Belarusian civil society. Initially, the initial wording was diaspora, the Belarusian diaspora but we decided to adjust it because um, diaspora are people who permanently live in a foreign country and constitute a cultural community. But in our case, um, uh, the type of uh, organisations and people and communities that we deal with, um, it is mostly uh, it's mostly people who would be returning to Belarus. Uh, and who would be active in Belarus if the possibility would be there? So it is rather the Belarusian civil society in exile, uh, given the absence of possibilities for normal uh, activities of, uh, of, of NGOs and civil society inside Belarus. So this is why these organizations and these people, these individual activists, they are now um, acting outside of the country um so um a bit more about who uh, who was represented at the at this event so we gathered for a weekend uh, for two days uh, and had a like a very active uh, uh working session um this uh belarusian exiled civil society was represented by about 30 activists Journalists experts from very uh, from very diverse profiles from very diverse backgrounds so it's representatives of human rights organizations of media political activists NGO activists uh, academia so political scientists uh, uh, researchers of, of uh, economics uh, they represented sometimes different political views and uh, different political affiliations so we had Supporters of Svetlana Tikhanovskaya, we had opponents of Svetlana Tikhanovskaya, we had conservatives, we had uh, progressives. So it was really a good, representative, diverse uh, group of people who came up with the ideas, with the topics, and tried to give answers to those, uh, to those topics, to those questions that were said. So what we discussed. Um, we, i mean, we were choosing from different topics, from different angles and different areas, but ultimately we came up with four themes, which, however, concentrated around two bigger topics, bigger topic areas. Uh, one topic area is political prisoners. Um, from different points of view, from one point of view, uh, the release of political prisoners. As uh, yeah, what I would probably describe as some uh, indicator of some some in, yeah some indicator of the relations between the regime and the and, and the international community um, as as an indicator of the regime's willingness to do some progress in these relations. Um, there's a big humanitarian aspect to to, to this. Um, and uh, independently from our work, in parallel, there was a big session of the uh, Coordination Council of the Belarusian Democratic Forces, also dedicated to that very topic. At that very time, we did not coordinate with them, but it demonstrates that this really is a big and important topic uh, the release of political prisoners on, on the one hand, and also the support to political prisoners who were released, but uh, uh, who need support, who are traumatized by this experience, who, um, who, who need rehabilitation, who are often in belarus, who are sometimes outside of belarus. so a separate group was uh, dedicated to that very topic of support to those political prisoners who are released from prison, but they did not stop being political prisoners. Um, another topic area uh, which uh, emerged gradually, uh, was dedicated to information and to ideological resistance, what I would call it. Uh, on the one hand, it's about informing the Belarusian population inside Belarus uh, and providing news, providing information, providing uh, uh, access to ideas and resisting ideological pressure and propaganda pr pressure from the regime. On the other hand, it's about uh, promoting the cause of Belarus internationally and bringing the attention of the international community to Belarus, to the problems of Belarus, to the news from Belarus. Um, and there was one more topic, which is more global and more kind of strategic. Um, it's the ideological resistance to uh, to the pressure from the regime of Lukashenko and to its uh, parent regime of Vladimir Putin in Russia. Uh, it's about supporting Belarusian national identity. It's about supporting the Belarusian language. It's about resisting Russian and Soviet colonialism and the legacy of this colonialism, which is represented by the ideolo ideology of the Lukashenko regime. Uh, the issue of language and culture has, has a human rights aspect in it because it's linguistic discrimination, it's the inability of people to, uh, of, of Belarusian speakers in Belarus, to get education in Belarusian, to, uh, to use the language in their normal life. It, usually used to be it was in the past decades it was used viewed as an internal belarusian issue but in fact it is it is a human rights issue and uh, the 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 international community needs to, to um, yeah to pay more attention to it so we will have um here's our panelists also from very diverse backgrounds and i am proud to say that we are the only panel today which has almost achieved a gender balance but we are an uneven number so this is the only thing that prevented us from being 50-50 um, so i will uh, pass the floor to, to our presenters we will have four short presentations and then we will go to q&a and to a discussion involving all of you so the first presentation will be about information stability about access to uh, new sources please irina maybe uh, introduce yourself maxim Да. А, дзякую Леся, прывітанне шаноўна гаспадарства, вялікі дзякуй за арганізацыю гэтага мерапрыемства, за вашу цікавасць да таго, што а, зараз адбываецца ў Беларусі і за вашыя высілкі, за намаганні, каб змяніць гэтую сітуацыю, каб дапамагчы пабудаваць новую незалежную дэмакратычную Беларусь. А, так я прадставляюю працу першай групы а, якая працавала з праблемами інфаацыйнай прасторы і задача у нас была зрабіць а, даць тыя прапановы якія могуць зрабіць голос беларусі больш чутным по-за межамі краіны у іншых краінах і а, зрабіць так каб беларусы унутры краіны читалі слухали глядзелі незалежные меды і незалежныя мед медыа проектекты у нас была цікавая разнастайная група з разнастайным досведам там а, у, у нашай групе былі і журналісты і медыперты і прадстаўнікі прадстаўнікі дыяспор ты якія працуюць с культурніцкімі ініцыятывамі за уразлівымі групамі і вось гэты разнастайны наш досвед дазволце зараз а, вельмі коротко прадставіць вам і а, с, у, у сувязі з тым, што у нас атрымалася вельмі інфармацыйнанасычаная прэзентацыя, дазволце я буду гаварыць такімі кароткімі тэзісамі, На жаль, у мяне не будзе зараз часу каб абгрунтоўваць аб кожны з гэтых тэзісаў. Але калі будзе магчымасць задаць пытанні і ані, яны ў вас будуць, я з задавальненнем на гэтые пытанні адкажу. Так на самой справе вы бачыце ўжо по формулліроўцы нашай тэмы, што мы аддалі ёй больш такое стратэгічнае бачанне, што падтрымка стварэння незалежнай інфармацыйнай повесткі, барацьба з прапагандай, гэта падтрымкай інфармацыйнай стабільнасці і нацыянальнай безопасностинасці дэмакратычнай беларусі. Менавіта ў такім рэчышчы мы разглядалі нашу працу, менавіта такія у нас і будуць прапановы так. ласка да. добра Перш за ўсё актуальнасць таго, пра што мы робім, а пасля -го года, а, пасля два выборов двад года рэжым лукашэнкі аб'явіў сапраўдную вайну беларускім незалежным меды. Усе а, больш менш вядомыя, незалежныя беларускія медыя маюць статус экстрэмістаў, іх медыяажывання крымінналізавана ў беларусі. Я назову толькі одну, одну лічбу. Зараз за кратамі у Беларусі знахозцца 31 прадстаўнік медэ, сярод якіх 8 жанчын. Аленя гледзячы на ўсе спробы рэжыму зрабіць працу незалежных медэ немагчыммай у Беларусі, даследаванні сведчуць пра тое, што больш чым за 50соткаў беларусаў, , ты, што знаходзяцца ў Беларусі, вельмі зацікаўлены у атрыманні інфармацыі ад незалежных медыя. Таму калі вы будзеце думаць, ці патрэбна дапамога, А заўсёды памятаеце пра тое, што гэта інфармацыя вельмі запатрабана за беларускай аўдыторыі. Тоой аўдыторыі, якая знаходзіцца ўнутры краіны, плюс гэта аўдыторыя, якая паза межамі краіны. Яна ў гэтым больш чым 50соткаў нават не, не, не ваходзіць якія ключавыя мессадджи агульныя у беларусаў і еўропы мы хочам падкрэсліць і якія якія ключавыя каштоўнасці і ключавыя мессаджы хочам данесці вы ўсе захапляліся пратэстамі беларусаў у двадцатым годзе але зараз беларусы ўспрымаюцца перш за ўсё як ахвяры рэжыму Гэта ж з аднаго боку так, але беларусы і беларускі не толькі ахвяры, яны суб'екты, яны акары, якія будуюць сваю, а, сваю будучыню і яны хочуць быць такімі суб'ектамі і актарамі. А беларусы гэта тыя людзі, якія падзяляюць еўрапейскія беларуск... каштоўнасці. Беларусь гэта не рассея, белеларусы гэта не Лукашэнка. Беларусы это сучасны інновацыйны еўрапейскі народ, які падзяляе еўрапейскія каштоўнасці І гэта народ, які робіць ужо зараз цікавыя разнастайныя праекты і можа рабіць такіх праектаў яшчэ больш. А Барускія незалежныя медыя і медыйныя праекты незалежных кантэнт-мэйкераў, нягледзячы не на ўсе перашкоды, запатрабаваны беларускай аўдыторыі і беларусы вельмі зацікаўлены ў такой інфармацыі. Таму ўсё, што робяць як інстытуцыянальныя медыя, так і незалежныя стваральнікі кантэта, гэта запараббавана. Далейласка. - Тамуму падтрымка моцнай і якаснай, незалежнай інфармацыйнай повесткі і барацьба з прапагандай, гэта вось, а, і ёсць складнікі гэтай нацыянальнай бяспекі Беларусій. Каму перш за ўсё трэба дапамагаць далей? перш за ўсё мы хочам сказаць пра тое што гэта як інстытуцыянальальные беларускія медыа так і тыя а, ты тыя незалежныя інфармацыйныя праекты якія робяць паза межамі беларусі і унутры беларусі Таму мы вельмі просім падтрымліваць ты Тых, кто зараз знаходзіцца поза межамі беларусі усе нізавыя ініцыятывы якія зараз украіне прафесіянльальные журналіцкі арганізацыі такія напрыклад як беларускаская ассцыяцыя журналістаў як прэс-клуб і канешне інформировать дапамагаць інфаировать про Б беларусь а, паза па за межамі далей калі ласка перерш за ўсё вельмі неабходны пастаянныя маніторэнгавыя даследаванні медыяспажывання беларусій Нават такіх даследаванняў не хапае. Так праводзяцца даследаванні, але медыяспажыванне не з'яўляецца ў фокусе гэтых даследаванняў. Гэта адзін з іншых пытанняў. але каб ствараць якасны контент запатрабаваны контент неабходна пастаянна мець інфармацыю аб тым як змяняются запросы беларусаў, якім крыніцам інфармацыі яны дабіаюць, што яны хочуць Якую інфармацыю яны чакаюць. Гэта э, стварэнне э, гэта падтрымка стварэння цэнтра стратэгічных камунікацый гэта новое то чаго не было у нас але гэта то что ёсць у еўрапейскіх краінах такая ініцыя ініцыятыву зараз выдвинуў аб'яднаны пераходны кабінет менавіта прадстаўніцтва по нацыянальнаму адраджэнню і вось гэты страдкам як той вот орган, які каардыуе і дапамагае усім стваральнікам канэнту ну, не забрыта веласіпед, а рабіць больш якасна і больш хутка свае праекты. Да, калі ласка яшчэ одну хвіліну папрашу. Што датычыць тых беларусаў, якія знаходзяцца зараз у Беларусі? з іх ёсць частка тых хто уцягнуты у палітычную інфармацыю хто уцягнуты ў палітыку і яны нягледзячы на ўсе рызыкі і бар'еры яны такую інфармацыю спажываюць але неабходныя неабходна падтрымка стварэння контентта для тых людзей каго мы можеммзваць ну мне не, не хочацца гаварыць абыякавымі менш уцягнутымі у палітыку а гэта значыць гэта вось самыя саксе сторы а які ой а якіх гаварылі на вось мінулай панэлі калі расказвалі пра тое якія цікавыя і эфектыўныя праекты робяць напрыклад беларускі бізнес і іншыя саксе історы а Эт, гэта падтрымка чатырох галоўных тем якія цікавы для абьякавых гэта здароўе гэта адукацыя гэта гаманец то есть на что люди трацяць свае грошы і чаму іх усё менш і гэта гендернай роли гэта стварэнне контенту для спецыялізаваных мэтавых аўдыторій такіх напрыклад як пенсиянеры альбо маладыя маці а летом працоўник якія там но ну, адпаведнага ўзросту і працуюць напрыклад на буйных прадпрыемствах і гэта канешне гэта в а абавязкова падтрымка локальных рэгіянальных навін Бо тыя хто жывуць у мінску у буйных гарадах яны больш у нацыянальнай павесцы А вось тыя хто жывуць у маленькіх гарадах у сельскай мясцовасці для них вось гэты лакальны рэгіянальнытэнт гэта галоўнае. І такім чынам, Мы хочам данесці ідэю о том, што дапамога развіццю свабоднай ад дэзінфармацыі прапаганды якаснай і разнастайнай інфармацыйнай прасторы Беларусі гэта падтрымка каштоўсцей дэмакратыі і бяспекі ў рэгіёне і ў цэлым на еўрапейскім канціненце. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі Ра. Я прашу э, занатоўваеце пытанні пасля ўсіх чатырох выступаў у нас будзе агульная агульная сесія пытанняў і адказаў. Цпер калі ласка Дмітрый там кнопочкай можна пераключаць так так я ба right. uh -huh. добрыйбры дзень паважаныя калегі, хто сёння прысднічае на гэтым мерапрыемстве хто будзе глядзець у запісу і ці трансляцыі глядзець мы два дні працавалі з калегамі якія зацікаўленыя ў тэме палітычных вязняў і мы удзячны ўсім, хто на протягу апошніх трох год удзяляе гэтай теме вельмі великкае значэнне мы паспрабавалі перасмысліць гэтую тэму і паспрабваць знайсці іншы падыход на на тое каб палітычныя вязні ў Барусі былі вызволены Таксама мы удзячаны організзааторам гэтага мерапрыемства тое што яны таксама удзяляюць гэтай теме вялікае значэнне іема нямецкіми і еўрапейскім палітыкам, якія гэтай тэме надаюць особую увагу ситуация у беларусі с палітычнымі вязнямі і увогуле с правамі человекаа погоршылася за апошнія тры гады гэта на сённяшні день такая гуманнітарная катастрофа дляв европы про гэта добра что про гэта многі сёння гаварылі і гэта там гучыць але мы лічым что сітуацыя з рэпрэсіями на будзе працягвацца тому мы не лічым что э, по іншшаму глядеть на гэтую проблему немагчыма вырашить проблему на тым узроўні, на якім она узнікла, трэба стать выэй этой проблемой поднявшись на наступны ўзровень. это великая стата, э, якую часам выкарыстоўваюць фізікі і э, іншыя навукоўцы для таго, каб вырашить некую проблему і мы таксама повінны тут по іншшаму глядзе на тое, что у нас не атрымлівало зрабіць за апошнія три гады Мы паглядзелі на сітуацыі, якая склалася сёння з палітычнымі вязнямі праз некалькі вось таких пазіцый, Гэта матуацыя Лукашенко для таго, каб гэтай рэпрэсіі працягваць гэта, гэта помство за двадты год. Гэта спроба стабілізаваць сітуацыю. Ну і гэта як такія заложнікі, якія, магчыма, ён будзе выкарыстоўваць для гандлёва з Ееўейскім сюзамі з лучымі штатамі. І таксама Лукашенко лічыць, што яго павінны прызнаць як прэзідэнты ў ерапейскіх краінах мы паглядзелі таксама на галоўных акараў ці восьлю которые тут маюць нейкі уплыў на гэтую темуу гэта конечно самкс александр лукашенко яго атачэнне uh, і таксама з іншай з іншай боку гэта грамадзяне Б беларусій у тым ліку і грамадзяннская супольнасць апозіцыя і частка бюрократычнага апарату Б белеларусі якая таксама не зацікаўлена у тым каб рэпрэсі беларусій працягваліся таксама гэта еўрапейскія краіны злучаныя штаты асобна мы выделілі вацікан Кітай і украіну якія могуць якім чынам аказваць уздзеянне на гэта пытанне таксама мы проаналізавалі магчымыя матуацыі дляер германії іншых краін еўрапейскага звязу чаму гэтае пытанне можа бытьць вырашана ціно не вырашаецца мы з розных поглядаў на гэта глядзелі у тым ліку мы в знашлі, чаму яна, напрыклад, не вырашаецца, гэта праблема сёння не'яўляецца прырытнай для свету. Е больш прыортныя праблемы сёнднімвеце і сітуацыя у газзе сітуацыя Україне у іншыхках миру і свету і часам гэтая проблема сёння не гучыць а, так громкаяна могла бы сегодня гучаць Так таксама есть эканамімічныя факторы і лабізм бізменаў неданнявогуле этой праблемы заниматься але з іншага боку мы лічым что сітуацыя з палітычнымі вязнями по павінна стаць прырытэтом еўрапейскіх палітыкаў і палітыкаў і магчыма нават не менчана тому таму мы прапануем зрабіць наступныя кроки першае пытанне палітычных зняволеных павінна разглядацца асобна ад іншых палітычных праблем якія сёння гучаецца у палітычным кантэкссте другое і на Мы лічым, што трэба стварыць міжнародную хоок групу для вызвалення палітвязняў і карыстаўшся выпадкам я хочу прапанаваць немешшанне зрабіць гэта. Таму што гэта магчыма такі новы падыход кабгэ ўс всюю працу, якую робяць розныя дыпламаты палітыкі лідары апозіцыі сістэматываць. каб нехтакрэтны чалавек з боку еўрапейска звязва з немешшаны адказваў за гэта пытанне. Это вельмі важна, каб гэтая сістэма была ну, знаходзілася ў нейкім таким стане контролюемым и как кожны разумел як можно усе ты прапановы якія сегодня есть можно их выгулянять потому что ну, калі кожны будет гэтым займаться никто не будет за гэта отказывать павінен быть чалавек ці структура група якая кожны день повінна гэтым займаться для того как вырашать пытание кожнага політычной вязни степбай степ не чакаются что будет вывалены там адразу все палітычныя вязни а крок за кропа крокам разглядаючы судьбу кожнага палітыччная вязня і таксама вельмі важна гэта сістэма падтрымкі гэта салідарнасць якая павінна гучаць з боку нето грамадян беларус или грамадзяянаў европеейская звязу розных вяомых політыкаў дзеча культуры нобелевских лаўрэатў якія павінны сёння об гэтым больше громко и гласна казаць праз меды і про іншыя структуры методды якія могут быть выкарыстаны для паліты для вызваения політычных вязняў могут быть розныя про гэта можна дыскульсаваць дыскусію праводзіць але трэба вельмі я думаю тут кожны пагадзіц трэба каб эту проблему вырашыць трэба про дасканала зразумець матуацыю гэтых усіх игрокоў А і а, трэба таксама паглядзець якія метады можам выкарыстоўваць не толькі і санкцыйную палітыку але і іншыя некія вось іншыя падыходы знаходзяць для таго каб гэта вырашаць таксама ёсць розныя магчымасці для вырашэння праблем палітычных вязняў у тым ліку і пытанне стварэння трыбунала, які таксама можа аказваць такое ўдзеянне. Яцеў бы нагадаць нямецкі вопыты, калі Гер германія была ä, не аб'яднана, была у так ўсходняй Гер германі былі палітычныя вязні, але ä, бон іх выкупляў. Гэта сёння дыскутуе май тэма але вось ёсць прыклад калі 344000 палітычных вязняў былі вызвалены але ёсць і іншая сітуацыя якую мы бачым санкцыямі яны вельмі моцна гучаць сёння ў прасторы але калі мы паглядзім на санкцыйную палітыку вас я знайшоў цікавую інфармацыю наконт гандлю у тым ліку неецчынны з краінамікыргызстана армяні Джоржя і Казахстан іныя ўсе гэтыя тавары амаль што даставляюць праз Беларусь это адзін з метадаў якім чынам можна аказаць здзеяню на лукашка, напрыклад, перакрыць мяжу для чыгункі. Гэта методд такі вельмі жорсткі, але яго сёння никто не прымяняў. Я лішу што гэта методд які будзе працаваць але для гэтага гэта трэба працаваць у тым ліку а, з палітычнымі літамі якія будуць разумець для чаго гэта трэба і гэта магчыма адзіная позіцыя якая спыніць тэрорру у беларусі Але сённяўрапейскія краіны гэта не робяць яны занимаюцца гандлем з іншымі краінамі восьось вы бачыце цікавую картинку некалькі дзён тому лукашенко сустракаўся з рознымі кіраўнікамі краін на саміці у дубубае Бачыся тут ёсць еўрапейскія кіраўнікі краіны пытанне колькі з з гэтых лідараў падышлі да лукашенко і запыталі пра вызваленне палітычных вязняў я лічу што ноль таму што калі тры гады таму пампеу паталефанава лукашенко ён вызваліў аднаго грамадзяніна беларусі, які выйшаў на волю і магчыма калі б з гэтых кіраўнікоў лідараў дзяжаў да лукшенко падышоў нехта і запытаў након судьбы політычных вязняў магчыма мы мелі іншую сітуацыю але гэта пытание для а, як методы іншыя вось там я лішу что кожны з нас повінен прыкладаць намаганне для того как эта тема гучала і по-іншаму гучала для гэтага я лічу что вось стварение такойх такой, такой группы является а, вельмі а, такой цікавой прапановай тому я разлічваю что неммецкий бог гэтую сітуацыю і темуу падтрымаю якуюякай великий Дмітрий спасибо <плэк> Наступны выступ будзе таксама па тэме палітвязняў, таксама пазвязаны з гэтым. А яшчэ раз я прашу выступаўцаў, калі ласка павольней гаварыце, каб было прасцей перакладу, каб, каб яны паспявалі за вамі перакладаць. Uh, this presentation, this topic uh, on political prisoners is one of the last ones. And uh, even more regrets that not everyone who was a speaker on the panels about politics and economics uh, stayed to listen to it. Mm, because like some of their colleagues are right now political prisoners. My name is Alina Hariseva. Um, I'm a member of Co Coordination Council of Belarus. Uh, I'm also a member of US US Embassy, uh, US uh, Advisory Council, and uh, uh, also um, a representative of uh, Belarusian Students Association. So, yeah. And today I want to present our suggestions on, on how to improve uh, the support to political prisoners. So, the main actors are human rights defenders, NGOs, um, Ministry of Foreign Affairs workers, and donors. And their main um Role is to suggest help, to involve new actors, to cooperate uh, between each other, and to be flexible because there are a lot of new regulations that uh, that are existing in Belarus, and they have to be flexible to adopt to them. And the second group is former political prisoners and their families, their children, and uh, the only task they have is to ask for help and to accept this help because not everyone, not every fo former political prisoner is ready to accept help. So right now we have 1,500 political prisoners in Belarus. And 1,400, this is a number of former political prisoners. This is a data of United Tradition, Traditional Cabinet. Uh, so which data we don't know is how many of them are right now in Belarus and how many of them are abroad. And for those of you who are social scientists, this is a nice idea to make research because we really need this data but which numbers do we know is that numbers of repressions are increasing even last week there were new wave new huge wave of repression in belarus uh, on families of the political activi activists in uh, united traditional cabinet or coordination council of belarus even my family was rep under repression and um, like on this conference, on this forum, last year was Andrei Dmitriev. Right now he's in Belarus behind bars. This is like a real example. And also um, the numbers of political prisoners in Belarus are, are increasing and number of those of them who are uh, moving abroad, because it's not uh, secure to stay in country. So there, this number of uh, former political prisoners in Europe is increasing what do we have right now we have a huge number of different organizations there are logos of some of them and if you will scan the first qr code uh, you can like read about uh, more organization uh, and uh, if you will scan the second qr code you can, read a, a uh, you can read a post about how to help to political prisoners if you are abroad I really recommend you to scan this. It's this QR code will be also at the end of the presentation. But what do we still need? Like we did a small future reflection during the last two days with my group, and we have some suggestions. It's medical support. Like we can work with relatives of former political prisoners of. Political prisoners who are now uh, behind bars, because not every political prisoners is ready to accept help from activists. But activists can help through, can help through family and work with family. For example, explain uh, about which medical support do they need, and also we can create checklist of medical support what they can need. Like uh, because in uh, Belarus. In Belarusian prison, they are political prisoners are tortured, and sometimes um, they need medical support and they are deprived of it. So we can create checklists uh, for those who are moving abroad we can we can create health insurance programs because like health insurance in Europe is quite expensive, and those people who are uh, really quickly moving to europe they have not enough money to, to get this uh, medical support so this is the help they really need and health resorts because those people who who uh, spend a lot of time behind bars what is it <laughs> um, <laughs> yeah uh, those people who were a long, t a long period of time behind bars uh, they need to feel themselves again like a subject not an object so when they will uh, receive some self health, health uh, routine they can feel themselves again like a subject then mentorship it can work both in belarus and abroad uh, so what does it mean you can like, connect with some former political prisoners and be a friend with them because they have to adopt to a new life because a lot of things are changing uh, during like a huge period of time. Like, um, a lot of them spend some years behind bars. Uh, it's restart of you, EU, uh, European Union programs to help former prisoners. There were so, some programs that helped to former prisoners, not political prisoners. But if we will restart these programs, political prisoners can also attend these programs. It's Godparenthood. And I know that some of you are also Godparents of political prisoners. So we're really thankful that you attend to this program and it's really important and you can also help uh, through a dissident buy to political prisoners and it's local activism local activism needs some funding because there are small initiatives that are right now in belarus they are not really famous they cannot like share about the activities in social networks because it's uh not really a safe way to share about their activities for them, but uh, our human rights activists—they have connection with this uh, with these initiatives, and yeah, this initiatives need fund fundings, and and also financial support for basic needs to for political prisoners because some of them receive money only in like really extreme situation, uh, but. When they move abroad, they need money just for basic needs and also access to labor market, easier access to labor market. And with that can help, uh, for example, Association of Belarusian Business Abroad. We also talked about it during our, uh, during the last two days, and they're ready to help. Uh, so on Biomapka, we can, for example, show which vacancies uh, people which vacancies for former political prisoners are opened and also create some european programs uh, that will make this access to labor market easier. so yeah, this is a, a scan. you can scan it right now to read how to help if you are abroad. and it's really necessary. thank you for those who are already attending to these programs. and solidarity is our power. long live belarus. Ддзяку вялікі і яшчэ одна прэзентацыя прысвечаная беларускайкуль культурніскай дзейнасці за мяжой пра яе ролю і бягучыя патрэбы добрыйбры дзень дарагія сябры меня зовут леьлапко я з'яўляюся кіраўніком беларускага молдзева Хабу гэта беларуска нда якая працуе на мяжой працуе ў Польчы і у тым ліку вельмі цесна супрацоўнічае з беларускімі творцамі культурнымі дзейчамі якія былі вымушаны з'ехаць з белеларусі праз рэпрэсіі Згодна з інфармацыі рады культуры сёння за кратамі знаходіцца больш за 140 прадстаўнікоў культуры Траціна з іх гэта жанчыны ва умовах сі гэтых рэпрэсій, масавай міграцыі э, беларускіх культурніцкіх эліт, э, дзеячоў культуры, навукоўцаў, таксама э, агрэсіўныя палітыкі русіфікацыі з боку рэжыму Лашэнкі і наступу рускага свету. актуальнай і важнай ачй з'яўляецца захаванне нацыяянальна ідэнтычнасці э, беларускай мовы і культуры. Я вельмі удзячны усім тым хто уздымае гэтае пытанне цяпер і сёння і павлу ладушку які сёння выступаю казаў пра важнонасць культуры усім выступаўцам і тым хто не забывае пра важность культуры менавіта цяпер а они чакаю чакалі Беларусь стане новой незалежной вольнай суверэннай тому что у Р свет і пачынаецца з таго, што знішчаецца культура, знішаецца мова і э, заўтра Мачыма, мы будем, не будзем мець той беларускай белеларусі, за якую мы змагаемся. Упрацоўванні і захаванні беларусы супраць э, рускага свету мы гаворым у першую чаргу не пра барацьбу з чайковскім ці толстстым, а гаговорым пра правы беларусаў свабодна карыстацца сваёй мовай без страху, што за гэта, Яны uh, будуць арыштаваны міліцыі, гэта сапраўдныя выпадкі. Гэта права м, на праўдзівую гісторыю, а не перапісаную uh, у падручніках, як сёння ўжо узгадвалася uh, рэгорам мастапенем, дзе беларускія героя выкрасляюцца, забываюцца і гістарычна памяць скажаецца. Мы говорим пра права ганарыцца тым, што э, ты беларусці беларуска нааддах старадаўніх еўрапейскіх традыцый і прастаўнікнацыя, якая толькі аддраражаецца. Беларусь заўсёды была апошнім памежным фарпостм еўрапейска-культурніцкай прасторы, еўрапейскай цывілізацыі. Ячэ 500 гадоў таму по-беларуску друкаваліся кнігі, пісаліся законы, статуты великкагняства літоўскага першая еўрапейскія канстытуцыі пісменнікі і мастакі кампазітары з беларусі зрабілі значны унёсак не толькі у беларуску але еўрапейскую сусветную культурніцкую спадчыну сталі вядомымі постацямі героями не толькі беларусі але ўсёй еўропы свету у тым ліку нямметчынны францы Зша шмат хто з іх змог раскрыцца толькі за мяжой на выгнанню у міграцыі бо дома ствараць было небяспечна Існавала цэнзура спачатку царызму потым савецкага саюзу, а цяпер пра расійскага рэжыму. Магілы наших герояў раскіданыя па ўсім свеце мы не ведаем, дзе будуць нашы. Праблема вынішэння ўсяго нацыяльнага беларускага не новая. іна з'явілася не толькі цяпер. І больш за 200 год, як Беларусь э, страціла сваю дзяжаўнасць, адтуль Россия сялякімі спосабамі спрабуе далуччыць беларусукраінцаў утры-1 народ русіфікацыю, перапісванне гісторыі, скажэння гістарычнай памяці, падмену культур нізкага коду беларусу-краінцаў на свой: імперскі, расійскі, савецкі, постсавецкі. Воострм выклікам для нас становіцца дэкаланізацыя, дэсавітызацыя, дэкамунізацыі Б белеларусі. Беларусы нерусскія, Беларусь не частка рассіі. Беларуская культура гэта шматвекавая спадчына шматлікіх пакаленняў ад сярэднявечных няцтваў да сучаснасці беларусы як нацыя не з'явіліся толькі дзякуючы Леінну, як бы гэта гэтнаратыў не прасоўвала расійская пропаганда. Як падтрымліваючы ўкраіну абарончы вайне супраць Росіі, так і падтрымліваючю нацыянальную ідэнтычнасць беларусаў у культурніцкай вайне, Еўропа абароніць не толькі нашыя беларускія, украінскія, але і свае уласныя інтарэсы, геаграфічныя, культурныя межы ад расійскай імперскай агрэсіі. Неггляддзячы на тое, што ўжо фізічна збудаваны новы берерлінскі мур на мяжы Польшы і Беларусі, адзіным чекпоэтам Чарлі з'яўляецца памежны пераход у берасці Тэспаля. Нам вельмі важна, каб беля нацыя, прадстаўнікі якой сёння пражюць унутры краіны і боль за 300 тысяч прастаўнікоў якой выехалі з краіны не падзялялісяця б ментальным мурам. Абсалютным прырытэтам застаецца падтрымка беларусаў унутры Беларусі. працяггу замайдзення з беларусаў арыентаванымі актывістамі, актывісткамі, спрашэнне атрымання візаў і навучання за мяжой, адукацыйны культурніцкі абмен, дзякуючы кім стаў магчымы 2020 год. і супраць чаго так выступае рэжым у мінску. Ішым крытычным кірункам з'яўляецца падтрымка тых дзеячаў і дзеячак, якія сёння знаходзяцца ў выгнанні і не могуць вярнуцца ў Беларусь праз пераслед. Яны ствараюць беларускую культуру з'яўляюцца і амбасадараамі і лакаматывамі упісваюць яе як культурніцкую частку вялікай еўрапейскай сям'і захоўваючы чалавечы капітал э, беларусі за мяжой з 2020 -го года міграцыя апынулася як, як сказаў боль за 300 тысяч беларусаў большас з іх у еўрапейскім звязе польша і литтве яны былі вымушаны з'ехаць і Праз праз рэпрэсіі так як і больш за 1200 Д былі ліквідаваныя беларускім рэжам. Аднак за мяжой іх дзейнасць аднавілася, з'явіліся новыя структуры аб'яднанні пачалі фармавацца беларуская дыяспорара з устойлівымі інстытутамі. Важжно замацаваць яе статус, падтрымаць гэтыя супольнасці, каб захаваць беларускасць і ў беларусах замежжа, якія гістарычна вельмі хутка семілююцца, інтэгруюцца ў Еўропе. Цікавасць беларусаў да сваёй мовы культуры якая, узнікла на хвалі 2020 года змяншаецца пасля эміграцыі іншых прырытэтў палоткавання на новым месцы і просто стомленасці а мы важным аспектам з'яўляецца падтрымання тых ініцыятыў якія могуць адкрыта и актыўна дзейнічаць за мяжы упплыываюючы як на беларусаў замежжа так і беларусаў на вялікай зямлі падтрымлівать digitalджитал рашэнне пап працанні беларуска арыентаванага контенту улічваць рекламныя бюджэты меры бяспечнай камунікацыі Рашэннем больш эфектыўнай каардынацыю самаадзеяння можна стаць стварэнне і развіццё асацыяцыі культурніскіх ініцыятыў, у якую войдуць ужо існуючыя запланаваныя суполкі інстытуцыі беларускай культуры, такія крада культуры,нбілгуль 20, профільныя інстытуты, дыяпаральнаныя арганізацыі, медэа, творчая суполкі. Реалізацыя дзейнасці прапануецца пры каардынацыі прадстаўніцтва по нацыянальму адраджэнню абяднанага пераходнага кабінета рамках канцэпцыі нацыянальнага адраджэння барроннічаую беларускую культуру абаронним еўрапейскую цывілізацыю дякую як вы великалезь ну что ж э, далей мы э, далей нам можна было б э, давайте абмяркуем усе разам у гэтыя чатыры тэмы іх не ўзаемадзеянне якісь аспекты якія мы магчыма не не ахапілі нейкія пытанні каментары якія мабыць засталіся давайте прымем тры пытанні сергейргей вы і натоль сергі класк Сергі плясад на тэлекканат был сад. Я хацеў задать пытанне па-беларуску да Дмітриябалкунца як вось з пікера гэтай групы, якая працавала над прапановамі па вызваення палітвязняў за апошнія некалькі гадоў. Зрэшты і раней ужо працэс вызвалення палітвязняў адбываўся было некалькі этапаў. З'яўлялася цэлы шэраг разнастайных ідэяў, канцэпцыяў, часам у гучна названных стратегіямі асабліва в апошнія дні падчас дыскусіяў у карнесце нарадзе з'вілася три э, ідэй розныя яны часткова пераклікаюцца з тым што вы запрэзентавалі а там таксама у вашейй концепцыі шмат новагаколь я зразумею галоўная новая ідэя гэта стварение міжнародный адхок группы якая вырашала гэту задачу на постоянной снове з акцентом Мачыма на немецччыну як уплавовую державу ее развяза которая могла бы гэтым патеннцыйна заняться так Як вы уявляце себе гэтую групу Гэта што нейкая інституцыя ці нейкая группа Ну умовнокажу зпуту бундыста гу еўрапейскага парламенту это одно пытанне і другое пытанне ці ёсць паспяхе принцип клады э, падобных дзеянняў ці ту прац такіх э, тэск-форсаў ці можа бытьць асобных палітыкаў ктал тут чылночнай дыпламаты про якую вы сказалі у бліжэйш мінулым бо прыклад э, гдр і фрг он ёсць ён ён добры і он реальноальна працаваў але вось з апошніх гадоў там 10-20 гадоў так нашай на ношай гісторыі Дякую так у Uh -huh. дзякай але на прыходзька чалец коаардынацыйнай рады беларусі і журналістка мне пытанне да спадарння седорскай вы ўзгадалі что каля 50 адсоткаў беларусаў у беларусі калі не памыляюся цытую зацікаўлены у спажыванні незалежнай інфармацыі маглі вы патлумачыць адкуль гэтая лічба 50 адсоткаў і што стаіць за фармлёкай зацікаўленыя у спажыванні дзякую А я звычайна лаканічна <соць> калі вы не будетеце ме прабіваць, я вот укладвачу для хвіліны. Я уже тут называў один мэм наконт аб'яднанай апазіцыі другім мам таким як я не называў, але ён з'яўляецца. Гэта аб тым, што беларусы самі не могуць вырашыць на сённяшні дзень Ці скажемкай бліжэйшай перспектывы праблему зпалізнявольенным. Это абсалютны мэм оський сведать о том что э, нема, нема, нема пошука на э, этом механизма тому я короткого вдопанение к тому что сказав бу конец зачитаю это немет не бо двух хвінов характеристка ситуации ситуация с полезневольной беларусі неумвольно погаршаецца не может быть вырашена на уззроўень дзяжаўных і квазадзяжавных структураў это та это, это тот узровень на якім эта проблема узнікла мы на сегодняшний день Это один пункт, які крышку прокаментую. для того каб выли эту проблему нам потребны сёння не кваза держаавныя структуры. Нам патрэбна хотя бы про та ўладныя структуры. Тока тады эту проблемему можно вырашить сур'ёзна. Другое, захад не разгляда ситуаю Беларусі, я гуманітарную чи іншую катастрофу і умова глебальная крысу некнется к некладному вырашэнню ходні санкцыі ў іх сённяшніх формах не толькі не паліпшаюць, а значна пагаршаюць сітуацыю зпалліізнявольным, становіцца факторам продаўжэння рэпрэсіў, паколькі абумоўлена лёггікас самозахавання рэ режиму. Такім ж нагатыўнымі фактамі з'яўляюцца іншы непрадуманыя і, і безадказныя дзеянні. Наприклад это при при призывы к нейкой э, актынасці у внутри Беларусі, якая носіць з пунктуледжання режиму терроористстычный характер. пятое спробы наладять перамовы з режиму не сустракають у воздухгуку погодки нічым не подмацаваны і случаются з іншими патабываннями непримальными для режиму, не бачыць режим і суб'екта для перамовы магчымыя дзеянні. Першае, перадолене супрацьстаяння ў беларускам грамадстве, закладнікамі якога і з'яўляюцца палізнявольны, Паізнявольны з'яўляюцца закладнікам наша супрацьстаяння і На, ў нашым грамадстве і апазіцыі припынение санкцыў отказных грома грамадзянский далёг на першую позиции другое фармыванне легиттымных и полновартасных институтаў беларускай влады такие здольныя буду скансолидовать беларускае грамадство ажыццявить действены меры по змену ситуа третья организация на месце прабарончых правахоўчых і іншых структур у следство прокуратуры суды каб адказных для злочынца стала не Нўхільны і незалежна ад часу чацвёря арганізацыя міжнароднага трыбуналу як аднаго з найбольш дзейсных інструментаў уздзеяння на рэжым гэты процесс павін іінаваны самимі беларусамі беларускімі інстытуцыямі а мы не павінны прас у міжнароднай супольнасці каб яны ініцівалі гэты процесс пят задзейнічання іншых механізм якія б зрабілі немагчымым далейшае безбедна існаванне для злачынцаў міжнародный вышук арыш рахунку і маёмасці блякавання і прыпынение ббізнесу па дамоўнасці з іншымі краінами ці порашэнню судов іншая шста распрацоўка палітычна і в васкова пляну по вызваению украиныіны пагроза ажыццяўлен акога будзе кошмаром цістаня к шмарам для рэжыму і апошнія прымус рэжыму да ярмоў калі ў нас ужо узнікнуць сілавыя інструменты для някладнага вызвалення палізнявольных іншых нябгодных кроккаў мяне ўсё ну, а... Дку так я лаканічна пер тры... так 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 дяуй за питання і Дякуй за то что Сенаоллі пропанваў наконт гісторычнага досвіду у 60- гады была адхок група якая займалася політычним зняволами у Юора і нас была створена з боку Оріззаа Обенных Наций потом ось на мінулм тыдні ми бачили паспяккововую часткову поспіховую гісторій калі міжнародная супольнасць домокласі вызволення політычних вязнял вогуле закладнів я бы так докладно сказал какие были захоплены хамас это так сама дзейность и магчыма там отхок группы группы не ніякой, там, група, конкретны, ось, лячу, ліку, не потрабуя некой там юрыдыной регистрации это группакая стварается для вырашения конкретной конкретного кейса иось на конт беларуси я лічу что это может быть и у тымку почему не мешшано потому чтомешно мая такие досвід вот я памятаю на вот они вызваляли вядомых політычных закладников у россии у 2013 годе в с боку меркеля была такая ініцыятыва калі расійскі палітычны зняволены хадраковскі было вызвалены і гэта было намагання неедшана так самым мы бачылі іншыя прыклады але я лічу что вось у гэтай ситуацииа трэба працаваць сістэмна і павінен быть сіст системный подход с бокуе европейской супольнасці и калі по б... хто Вот, нейкі палітык нямецкі ці іншы еўрапейскі палітык евроўраэпутат возьми на себе адказнасць будет 24 гадзіна займацца гэтым пытам знойдзе іншых людзей якія могуць яму дапамагаць гэта дыялог і гэта трэба раскласці эту сітуацыю на розныя такія поінты для того каб знайсці а инструменты якія дозволяць выззволть кожнага политвязня для кожнага яны могут быть розныя камусьці трэба потэлефоновать лукашенко запросить там нешта такое комуусьці треба іншае что магчыма санкцыі треба некіе пропановваць магчыма там спорт інше пытанне але а, я лічу что сегодня у руках международной супольнасці ёсць инструменты якія не выкарыстоўваюцца на жаль что на сегодняшний день беларускаская демократычная супольнасць не має тых вялікіх магчымасстях для того как вызволить политвязню у беларусі мають толькі на руках ось, там нейкія прызывы ці іншыя трэба размаўляць з лукашенко на, на яго мове Але сёння я лічу што вось еўрапейскія палітыкі на яго мове не размаўляюць Я разумею язык ось, такой моцы язык сілай з ім трэба размаўляць на тым на той мове якую не разумеось гэта правядзе да вызвалення я лічу палідвязню П пытанне да вас было ага, да. да. дзякуй спаарання Ана за пытанне Яно паказвае наколькі вось гэтыя пастаянныя маніторэнгавыя даследаванні медыяспажывання ўнутры белеларусі насколько яны затра... запатрабаваны з аднаго боку. А з іншага так мы ўсе разумеем зараз іх абмежаванні і разумеем што усе лічбы якія, называются их трэба перш за ўсё глядзець у дынаміцы тому конечно абсалют абсалютызаваць любые лічбы не як бы не, не патрабуецца але глядзіце менавіта про гэтые 50 с плюсом адсоткаў гэта а, людзі у беларусі гэта колькасць людзей у беларусі якія уз незалежных сацыялагічных апытаннях гавораць про тое что яны патрыляюць прадукцыю незалежных меды сюда уваходзяць як прыхільнікі незалежных медыя людзі якія чы читаюць глядзяць а, толькі а, толькі такія медыя так і тыя людзі якія спажываюць прадукцыю і незалежных і дзяржаўных медыя і сюды ухо, а, сюды ўваходзяць як тыя хто робіць гэта кожны дзень альбо там некалькі разоў у нядзелю так і тыя хто там іць гэта некалькі разоў у месяц і вось таких людзей 50, больше 50соткаў А так гэта вот я зараз праверыла гэта да дадзеныя на травень 2023 года яны апублікаваны на сайте беларускай ассоцицыі журналістаў але змянение дадзеных пра змянение гэтай лічбы не было Таму зараз мы а, апелюем менавіта ёю і вось як даследчы Медыа я магу сказаць пра тое, што зараз гэтая цифра ну, гэтая лічба яна выйшла на плата і практычна зараз вось, мы імем нейкая плата ў медыяспажыванні. Але што патрэбны пастаянныя маніторэнгавыя даследаванні, якія нам усім ну, дапамогуць разумець, якчыць быць больш запатрабаванымі за аўдыторыя, гэта дакладна. Я б хацела дадаць на адказ на апошняе пытанне. Там было гучано пра тое, што нам не патрэбная квазіо адная структуры трэба складаць нейкія больш уплывовыя, ну, так гучала, я неяк асабіста трохе ўспрыняла, Бо зараз шмат сумневваў там у бок офіса, уок карэнцыйнай рады, гэтак далей і мы спробуем некаторыя пачынаюць называць гэтыя структуры як, Не сапраўдныяе ці нешта такое, Але як мы можемм зрабіць больш уплывовыя, калі мы нават тое, што зараз існуе, ставім пад сумняў, але а они самі а не разам працуем усе ў адным напрамку і не падтрымліваем адзін аднаго. Просто там структура то такая, што ўсё празрыстае і калі хтосьці хоча б у гэтым паудзельнічаць, ён можа спокойно прыйсці паудзельнічаць. І там я лічу вельмі важный падтрымку і вельмі важный супрацу, а не стаўлення пад сумняў, існуючы арганізацыі а яшчэ прав трыбунал хацела дадаць што я, я ведаю што на у шмат робяць у гэтым накірунку і не толькі НАУ, ось, і так на восьось і таму беларусы таксама працуюць у гэтым накірунку але без падтрымкі міжнароднай на жаль мы тут адзін ад, адныя не справімся дзякуйапнацыйная так, рада процэдуры далучэння і хоць у ёй не прадстаўленыя ўсе палітычныя сілы на які ў Б беларусі прысутнічаюць але гэта просто то що тыя сілы не хочуць туды ісцідык тутось трэба іх туды я выбачаюся що я тут якзіславё сім мерка ласка яшчэ пытанне вы потым вы дзяку вялікі за, за вельмі цікавыя прэзентацыі у мяне таксама пытанне дарыны наконт на контэм, эм, На конт медыя вось рэгіянальных і локальных навінаў якія асвятляюць такія навіны і таксама вось па медыя ці там youtube праекты якія займаюцца здароўем адукацыі гаманцом і гэтак далей Ці ёсць нейкія лічбы колькі гэта ў параўнанні з дзяржаўнымі медыямі ці ўвогуле можа по Вы можетеце прывесці нейкія прыклады саміх газетаў, там онлайн ці нейкіх рэ ресурсаў. вось менавіта якія даюць такую інфармацыю лаканыя, рэгіянальнае здароўе і гэтак далей. Не не мейнстрім, а вось тое, што патрэбна, аб чым выказалі.разу другое пыта. А, так у мяне падобна пытанне таксама да спадарні ірыны выказалі пра лакальны пра стварэнне локкальнага і рэгіянальнага контенту але якім чынам вы збіраецеся даносіць інфармацыю да гэтай аўдыторыі бо э, як бы я чаму кажу у мяне таксама у двадцатым годзе быў чат на 2000 людзей так а цяпер там наўрад ці будзе 100 чалавек э, і з іх актыўных можа пяцёра так з майго роднага горада і гэта пытанне просто ну вельмі такое большая лючая можа у вас ёсць нейкая практыка вы ведаеце як даносіць гэтую інфармацыю да ааўдыторыі альбо нейкія каналы і другое пытанне у мяне да спадар э, Дмітрия ці супрацоўнічаеце вы у буудаванні гэтай адхок групы з ольгайй гарбуновай ці э, ёсць вось такая агульная стратегія з э, апК і яшчэ такая можа по э, рада там э, э, на лайдзе э, была такая фраза што э, еўрапейскія э, краіны лічаць што на э, тое что у беларусі зараз ёсць палізняволеныя гэта ніяк не была фраза да effect security А у мяне заўсёды на гэта ёсць аргумент калі я сустракаюся з нашимшымі партнёрамі э, иностраннымі я кажу что калі пасадзілі людзей усе краіны думаллі что ну гэта ваш ўнутраныя справы Ка э, быў самалёт э, значит, хайджакеннь угна на самалёт тады ну гэта таксама можа быть ваша справа а потым пачаўся эміграцыйны крызіс ці гэта не ä, пагроза нацыяянальной безопасности цяпер у нас есть ядерная зброя приехалхалі і вось калі ласка аб чым гэта кажа что безнаказаннасць адсутнасць отказан от ад, адказнасці за крымінальная справы за вось за такія справы і за тое что у нас у краіне есть палітычная вязь гэта э, аргумент і для... гэта у э центра европы то есть калі мы не будем панять санкции и э, прицягваць до адказнасці рэжым яго прадстаўнікоў то э, гэта можа вельмі недобра закончыцца и э, скончыцца и далей развиваться ось такое и яшчэ хотелось усім сказать вялікі дзякуй за то что вы робіце просто за вашу працу тому что гэта яшчэ психхалагічны вельмі цяжкі аспект э, э, гэта чалавеча гора слёзы это не толькі збирать лічбы гэта эвакуаация за бела Гэта ўсім добра вядома таму нізкі паклон вялікі дзякуйце так, на гэтыя два адкажам потым яшчэ возьмем пытанецка Mm -hmm. да дзякуй за пытанне я тады буду на два пытанні адказваць на жаль у мяне няма для вас станоўчага альбо такога вельмі канкрэтнага адказу бо сітуацыі ў тым что калі людзі ў Б беларусе штосьці робяць а яны робяць мы не можемм гаварыць гэта прынамсі вось на агульную аўдыторыю Мо я скажу выйшлю нейкую інфармацыю у прыват а не только о некаторых праектах. Бо, безумоўна, мы ведаем нават вось даследчыкі, медыя ведаюць толькі частку гэтых праектаў, Бо ёсць незалежныя нізавыя медыяпраекты, які робяць людзі ўнутры Беларусі і здаецца, акрамя карыстальнікаў гэтых праектаў, ну ніхто пра іх нават і не ведае. Таму вось тая частка інфармацыі, якая ёсць і яна не публічная, па-першае і па-другое па гэта безумоўна толькі частка вы прывозіце прыклад на 5000 вы гаварылі да у вас быў сайт у мяне з калежанка быў тэлеграм-канал у якім не было 300 падпісчыкаў. Гэта быў канал гендергэп і нашашая сітуацыя закончиллася тым что губоик арыштаваў маю калежанку а я паспела уехатьх за мяжу і наш каналгуб бопек і як бы забараніў і змяніў Тамуу нават каналы нарыс над 300, на 300 чалавек вось на жаль з'яўляюцца так такими самастойнымі незалежнымі праектамі пра якія ну на жаль мы не можам вось публічна гаварыць і Кацярына вы задавали пытанні вось менавіта пра тэмы і пра мэтавы аудыторыі самое галоўнае менавіта вось гэты падыход праз темы звязаныя з поўсядзённасцю с посядзённым жыццем звычайных людзей паказвацьимм чынам Ну что робіць на самой справе режим лукашэнкі с аднаго боку но ну, напрыклад с адукацыя з медыцынай з восьось те самыя за э, сама захова, э, захова традыцыйных каштоўнасстей і гендернай ролі мужчыны жанчын і про Просто габанец просто вось а, грошы, якія людзі атрымліваюць і як яны іх трацяць восьось праз гэтыя тэмы вельмі добра выходзяць на палітычныя вы выводды на плідычныя вынікі, што які не эфектыўны рэжым Лукашэнкі і з іншага боку які тут новая дэмакратычная Беларусь ось гэта візія гэта баччанне будучага, як, якім гэтым можа быць. І вось менавіта пра мэтавыя аўдыторыі і гаворыць медыясупольнасць, бо ну, зусім няма рэсуаў на больш мэтаваспецыялізаваныя праекты. Вось а, ўсё ж такі больш працуюць вось такой шырокай масавай аудыторыі, а не хапае ресурсаў. Ну вось для мэтавых аўдыторый з такімі вельмі рэленымі акресл... інтарэсамі. Вось, як я гаварыла там маладыя маці, альбо там жанчыны 60 плюс там якія жывуць у маленькіх гарадках, А вось такія праекты вельмі затр... запатрабаваны, бо яны рас рассказываваюць не пра там, Ну, не, не пра штосьці далёкай высокая як разумеюць гэта людзі а вось пра іх паўсядзённыя пытанні Дякуй Ддзякуй па-першае дзякуй за пытанне вельмі асабліва вось на конт э -э, пазіцыі заходніх краін там мелася на ўвазе што на дзякуючы томуу что еўрапейскія краіны не разглядаюць сітуацыю с лідвязнямі яны нічога для гэтага не робіць ліш что гэта внутренняя беларуская справа я вельмі часто адчуў гэта от ад, ну, некоторыхх людзей і нават дыпламатаў і на мне гэта казалі это ваша внутренняя беларуская справа тому мы вось робім той что робім дапамагаем там беларусам візы выдаем але мы там не можем той то рабіць там тут я лічу і вельмі вас падтрымліваю тое что вас такая безнаказанность правяа не толькі да мікрыцынной крызіса але до войны тому что лукашенко разумел что з ім никто не размаўляе на его мове П разумел что з ім никто не размаўляе на ему на іх мове і тому яны рабілі тое что робяць зараз а, тому коли готов парадыгмо калі, калі, калі такая ситуация будзе процягваться ён далей будзе рабіць рэпрэсію Б беларусі яны будуць працягвацца пакуль не з'явіцца сіла якая яго зможа охладзіць восьось наконтх группыпы тут основная мэта каб гэта была група якая створана не беларусамі а выключна з боку еўрапейскіх краінці там аўтарытэтных інстытуцый і каб там были, каб там не было беларусаў вогуле ни аднаго не позіцыі не ўлады это павінна быць такая пляцоўка якая для нават лукашенко является аўтарыттмі лю якія там будет выходзіць павінныць аў автортами але яны павінны таксама так у дыскусіях ці кансультацыях прымаць некія прапановы з боку апозіцыйных структур там что вось некалькі было спробы з боку медыатараў аўстрыйскіх швейцарскіх іншых і на іншым не скончылись тому что лукашенко не ўспрымае позіцыю я ровну из са сабе для неких перамо ён ніколі не сяя с некоторыми политиками на нейкие там круглыый стол не пойдзе сегодня и тому мы пропануем позицию на конт политняволных разглядать особо с пытанием там некога национального дайлогу ти пытанием новых выборов потому что это ну магчыма два розные кейсы и один кейс Мачыма повінен вырашаться выключно у тым ліку с іншого подыходу у ўсё ж такі разумець um, філасофію дзеяння ўлады аўтарытарнай такой лукашенко і глядзець на іншыя uh, мотывы яго дзейнасці і Мачыма знаходзіць uh, новыя нейкія падыходы тому что калі мы будзем працягваць рабіць то ж рабілі тры гады нічога не атрымаецца і далей яшчэ пыта Probably majority of us know uh, last Saturday and maybe last Sunday, Coordination Council organized discussion about political prisoners. So maybe you have some conclusions uh, from this discussion, some common position, or you can you can present different conclusions which you, which you uh, express there. If it's possible, I will be very grateful. Thank you. Alice uh, alice Alić, the Belarusian House Foundation from Warsaw. Uh, uh, . Першае, uh, давайтеце ўзгадаем, калі рэжым лукашэнкі вызваляў палітычных вязняў. Uh, Першы раз гэта было пасля 2006 года, калі была адліга і адзіны выпадак, калі ён вызваліў палівязняў пасля налажэння санкцый, восьось тут артур інкевіч былы палеттвязень сядзіць калі з ЗША вяло санкцыі супрацьбел нафтахіму ось факт это быў адзін раз калі сілай вызвалілі палітвязняў наступны раз калі лакашенко вызвалі ў палітвязнюў гэта быў 2014 год гэта быў алес біляцкі які зараз зноўку сядзіць за кратамі. Гэта быў Мікола Статкевіч. пасля выбараў 2010 года былы кандат прэзідэнты і гэта не было на падставе санкцыі, а гэта было перед пачаткам дыялога пасля аннекссі рассіі Крыму. І калі хтосьці кажа, што трэбаводзіць, мы в санкцыі введзены, Еўропа все зрабіла, вынікаў 0ль. Але мы маем два кейсы. Мы маем амбасадара Швейцариі які вызвалі ў спадарню грамадзянку швейцарыі з лукашэнкаўскага палона і мы маем троох польскіх лідаак польскай меншасці ў Б беларусій якія таксама пасля трох месяцаў турмы лукашэнкаўскай былі вызваеныя і перевезены ў польшшу Uh, і скажыцекаля ласка, гэта канкрэтныя прыклады. вы зараз прапаноўваеце еще больш ціснуць на лукашенко і еще больш адштурхоўваць э, гэты залежны ад рассіі рэжым ў рукі э, кровапейца э, пуціну. Э, Беларусь э, патрабуе адкрыцця межаў. Беларусь патрабуе візаў для грамадзян не толькі для актывістаў, але таксама каб нашы людзі ездзілі не в санкт-пеетербург і в сочи на адпачынак а каб яны ездзілі в варшаву вільню як гэта было да два году і каб яны маглі адпачуваць в італі в Ішпаніі гэтага на жаль няма а, а беларускаруся грамадскі актывісты якія засталіся в краіны яны патрабуюць, шэнгенскія візы для таго, каб наведаваць сваіх партнёраў у літве в Польшы нямецчынні гэтых далей І другое памеды э, тут можна спрачацца якія рэйтынгі і гэтых далей ёсць вельмі просты інструмент які даступны ў кожнага нас на смартфоне входзім на YouTube Беларусь, глядзім тренд э, і глядзім колькі праглядаў мабил сад колькі праглядаў мая нехта колькі хто мае подписчикаў і які нгейджмент якое э, гэтай аўдыторыі і все спрэчкі адразу аыдуць я вельмі э, хочу падзякаваць нашим замежным партнёрам што яны все ж таки не закрываюць амбасады ў беларусі я хочу падзякаваць нашим замежным партнёрам што яны не працягваюць э, э, камунікацыю з рэжымам, бо Ржым фактычна кантралюе тэрыторыю Беларусій. Э, гэта не проста э, мяжа з Польшай, Лтвой і Латвій. Гэта ўсходняя мяжа Еўрапейскага саюза. І хочу яшчэ каб гаспадарства звярнулі увагу на тое, што кажа украінскі ўрад. І тыя рэчы, якія зрабіў рэжым э, для Україніны, Э, стрымліваючы там на, на некалькі десяткаў гадзін ці на некалькі дзён э, вызвеае наступленне з боку з тэрыторыі белеларусій лукашенко пасля двадца -го году і яго рэпрэсій э, ну, меў абмежаваныя э, магчымасці і ні в якім разе яго не баранню але мы павінны разумець что калі Польша, открывая кузніцу а лукашенко завета готовы вызваліць 500 палетвязняў то гэта э, решение якое магчыма ну ясно что прымаць гэтае решение в аршаве і рюселю але магчыма гэта важное решение бо людзі якія за расттурме их их э, э, там знішчаюць штодзённо фізічна психічна і кожны день, лукашэнкаскіх засценках э, ну гэт, гэтага мы пасля ўжо проста не выправімось і тут трэба ось, пра гэта думаць так яшчэ одно пытанне і потым адказ а Гэта ўжо другія слухані папал зняволеных карэнцыйнай раддзе. першыя былі на пачатку існуючай кадэнцыі гэтага складу. І у першые слухані была думка увогуле паслухаць якія ёсць стратэгіі і выпрацаваць нейкія стратэгіі і ў выніку мы сышліся на дзвюх. Гэта першая ціск э, на рэжым, больш санкцыяў і каб як прапанова да дыалогу э, была як альтэрнатыва, альтернатыва зняцця санкцый то бок мы цісня мы накладываемем новыя санкцыі мы кажам калі вы выйдзеце з намі на дыалог і выпусуст палізняволеных Тады мы с вами працягнем дыалог іншая стратегія была поддзяляць гуманітарны трек ад палітычнага і вызвалять рабіць усё магчымае для вызвалення палітвязняў рабіць гэта там больш правахоўнікаміх і так далей але по палітыкі, каб працавалі асобна ад вось гэтага пытання. І гэтыя слухані былі прысвечаны таму, вось гэтыя две стратэгіі абгутарыць і вырашыць, якая з іх найлепшая. Я, на жаль не могла прысутнічаць бо я жыву у мюнхене не ў варшаве і я рыхтавалася до гэтага мерапрыемства але зараз буду чакаць калі мы будемм выпрацоўваць ужо агульную а, а, сумесную стратэгію супольную стратэгію тому что калі у нас ёсць две стратэії і адзіная арганізацыя адзіная там група лю людейй якія рэпреззентуюць беларускія дэмакратычныя сілы яны едуць і кажуць трэба ціснуць і рабіць больш санкцыю а іншыя кажуць трэба перамаўляцца і вызвалятьць ліізняволеных гэта робіць блытаніцу Таму зараз пасля гэтых слухах жо распачнецца распрацоўка нейкай агульнай стратэгіі каб не было гэтай блытаніцы дзякую дзякую yeah, uh, алеь за вось па um, uh на за позициюзію тут не вяла гаговорка про то что трэба ціснуть на лукашенко тут велась гаговорка про тое каб стварыць адхок групу междужнародного ўзроўню дляля того ага, каб был распрацаваны інший падыход і Мачыма раз разгледзець усе магчымыя методы ўздзеяния у тым ліку была прапанова напрыклад зрабіць такой кейс вот Мачыма Серргей можа его дополнить наконт обмена палоннами якія сёння Росія Украина поміж собой меняюць Мачыма і Б беларус So, можна тады ў гэты кейс далуччыць і гэта такая прапанова наколькі я ведаю абмяркоўваецца нават і в ўкраіне гэта адзін з метадаў іншыя метады Мачыма трэба выявіць больш дэталёва ўсе тыя матывацыі з боку а, з боку лукашенко і таму ёнось тут вельмі слушна было дададзена тое што ён калісьці вызваляў политдвязня але хто з ім гэтай перамовві ты людзі якім а, і он магчыма быў цікавыць і яму гэта людзі былі цікавы з боку еўрапейскай звязыке да яго прыжджалі таму тут таксама адна з прапаноў была такая вось пазіцыя якую калісьці кісенджу прапанову чалночныя дыпламаты ну, гэта гэта метады але галоўнае тут было тое што такая каб такая група была створана з боку імена еўрапейскага звязу каб гэта было такі сістэмны падыход і Мачыма Серргей тут э, дадассці наконт э, такой прапанова. Цёк. Ну, да, ну, бы я так само удельничал прациях этой рабочей группы это два дни и мы вельмі детально олеь оле мы время детально разглядали у все приклады какие были индивидуальные из подарню херша из подарня шкляра возвонок помпео и конечно же вызволение докладней ну вызволение так не трех польских активисток у а таксама гісторыя нджелікі Борыс якая яшчэ побач стоитіць яшчэ трохе іншая гісторыя тут важный момант што гэтыя тры польскія актывісткі яны не былі ўжо пад прысудам это яшчэ было до да, того тут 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 было прасцей як бы фармальна а лукашшыскі режим онжо вельмі бюрократычны э, Таму мы пра ўсё гэта ведаем але ніводная з гэтых гісторый не рашаяе праблему комплексна і мы не прапановем решить у комплекса комплексная можа решить группа адхок альбо особо то Мы не хочам называць прозвішщ канкрэтных іж іншага мы маем у галаве прозвішча адна нямецкага палітыка, але не толькі цяпер што тычыцца У Україніны Падчас інферэнцыі шлях даволі ў Кієве з ввуснаў аднаго з украінскіх дэпутатаў кіруючайя партыі прагучала цікавая ідэя. Я не на называву эту прапановау, это была ідэя хто не цягнуў за язык, каб, напрыклад, беларускіх рэйкавых партызанаў залічыць да камбатантаў, б, да ўдзельнікаў баявых дзеянняў на баку украіны, а для гэтага то украінцам трэба было прыняць у парламенце ппаэднае рашэнне. На, на гэтым шляху не стаіць ніводная перашкода. партыя слуга народа мае по большасць в парламенце мае прэзідэнта і можа любое рашэнне юрыдычнае прыняць. толькі патрэбная воля палітычная для гэтага э А акрамя того яшчэ ёсцьцэ шэраг беларусаў асабліва апошнім часам мы ведаем гісторыю збірасцейскага універсітэта этой беларусы затрыманныя за падтрымку Україны і гэтых таксама лю людейй Мачыма было б разглядаць в спісках абмены для Україны это гэта, нара... гэта покуль то все творе але такія варяны таксама разглядаюцца то бок і тому мы прапановваем гэтую стратегію степбай-степ где группа адхок вычленяла б розныя особы группы а Узросставыя палавыя дджндерныя прафесійныя так розныя артыкулы пра якіх яны были асуджаны і прабавала з кожным працаваць асобна э, давайте у нас застаецца яшчэ пя хвілінаў давайце яшчэ адно пытанне прынамсі хто яшчэ не задаваў Каментары пытанні за увагіды спадар наль тады вам слова. У, У мене не было магчымасці даваць раз, разгорнутыя было только тезісна выступленне і тлумачыць кожны тызіс не было магчымасці, я не буду это рабіць. это буду другія магчымасці там это будзе зроблена. Я хочу згнуць чувагу на групе якая да групы, якая займалася магчымасці дапамогі паізізняволіным Паліжнявольна пацярпеўвшихых ад рэпрэсій. Я в 2022 годе початку оссенни вырувшись беларусю вельмі по шляп потому что активноуд протестов их организации и вось, и лечь выжил и вернувший вельмі тяжким стане померше мерека по лет 12 месяцев мне пришлось выходить из этого стану только очень недавно стала чува себе левш и коли я не я сюда ехал для того чтобы вернуться літычный процесс в каким я вер давно вот. что я почу от их кто пришел тут раней отличном протестах не удельничал вот. что О, вы тут не потребны вы займаетесь скажем своими социальными питаниями вырашаете мы личное питание то есть про себе а, значит, а тут уже без вас еще уже под отдельноно зробно вот. таким чем то есть бы то можете альбо вы павінны бы альбо павіны закинуть вось но альбо сядзе турме политиктыцы бы не патрэбны вот это вельмі важная ситуация вельмі шанс что патрэбна патпотреббна сегодняшняму беларуску позитиву политикку политикму им патпотреббна скажем альбо альбо это, альбо мтвые героі вось альбо героя у турме гэта лишь проблема то есть в Люди выходят сторону яны ахвярались своимижитями своим здоровьем им оказывается что политчным процессе месца нема и тому тому это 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 проблема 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 серьезночаму скажем мои выступы яны дали крышку резкие успрымаются вот таким чином частка часткай скажем ты их слухаваешь бачу просто адразу с порога отвергается

панова, so, па як я які Анатоллій Ва агучваў на працягу апошніх месяцаў яны успрымаюцца, но магчыма, неяк по-іншаму як яны маглі бы ўспрымацца. Таму я лічу, што тыя прапановаы якіона агучва наконту, тым ліку арганізацыяй кругла стала розных палітычных гульцоў для тогого, кабразам выпрацаваць намаганні і знайсці нейкія магчымасці для вырашэння пытання у ккесені стаятьць перад грамадством гэта вельмі вельмі важна. Таму я тут хацеў гэта дадаць. Я, дарэчы, сённяаглядзеў і публікаваў сцэнары, дзе знайшоў магчымых такіх пазіцый транзіта у Беларусі і яны вельмі пессіістычныя, на жаль. Я ведаю что у беларускім там палітычным актывізме вельмі цяжка пробиться і там мне як жанчыне и молоддой жанчыне гэта таксама вельмі цяжка рабіць і там я вас вельмі разумею але я таксама разумею что такія ініцыятыўныя люди яны патрэбныя і нават калі ёсць роз... розныя меркаван гэта таксама добра я ведаю что ёсць нейкія станоўчыя фигуры якія не... не вельмі не ўспрымаюсь новых людзей. Але калі у вас ёсць ініцыятыўнасць я сама персанальна га готовая дапамагаць у карнацыйную раду то ж самую заклікаю э, там так я за тое, каб у будучні у будучай беларусі была были розныя меркаван каб была дэмакратыя декар... Ну і сама апошніе пытанне калі ласка прывітанне ўсім вадзім мажэйка рэдактор беларускага штогодніка яэўна два каротках моманта хацеў бы зазначыць па-перша вось провучала думка на толі что непатрэбаныя альбо, альбо на героі аль те хто памерілі альбо ў турме бблітэчны аналітык сказа бы што хто вельмі патрэбны ў беларускім палітыкуме дык гэта людзі якія будуць па нейкай важной тэме нешта канструктыўе рабіць ось людзей, які я бачу з апошнія гады просьму прапаноўваў, трэба аб'яднацца, трэбаба стварыць спецыяльную працоўную групу, т трэбаба стварыць кааліцыю. Трэба, каб ісі аб'яднаць там партыі, лідары, ці нехта яшчэ. Трэба новы лідар. восьось такіх прапановваў просімых бачу. А, і так Чацей за ўсё яны прыходзяць да нічога. А вось калі нехта робіць сваю ініцыятыву ёсць дысідэнт бай, на прыклад. Яны бачуць ці нашы пытанні палі твязню, інакшых трактуюць, крыху інакш працуюць но выдатна працуюць робя важную справу там ці палетзакмі усе астатнія розныя падыходы алелі робя свою справу вось так ось такого дакладна есть вялікі запад і другое калі ўжо так пачалі сёння зноў пра пропаллетвязнява Мачыма усі і целыя два канцэпты слухані мы наткнліся мне пашырасці дзіўна штодагэтульль узнікае вось это супрэчанне альбо значит перамы з ружимом і нейкі вось прямовых оббызвались палетвязняў было ціскай санкции бо ну, цалкам логічна что гэтыя падыходыешне мусіцьлучася ты не можешь с кім се весці прапановы с ім некім суперником калі ты не спрабуешь прыгам на яго ціснуць бок цалкам нормально ты кажу глядзіите восьось можем так так и так по-дрэннаму а можем прапанаовать вось такое такое добрае коли доммовимся напрыклад вызвались пляяссню гэта гэта ёсць глебы для перамову тому мне здаецца коли ты працаваць у накірунку з ад одного боку нарошчвання ціску а з іншага боку так прыдумленне а что такого якія ёсць рэурсы струменты якія можна прапаноўваць режиму ну, реалістычныя струы не такія інструменты что зараз давайтеце мы там выпускаце былітвязнюм мы здымемся усе санкцыі хто мы якія як мы их здымемось калі вы працоўваць па гэтых двух накірунках разумныя аргументы конструктыўныя Гэта цалкам нармальны будзе працэс а не спрачацца які з гэтых падыходаў патрэбны бо мне здаецца відавочна што патрэбная абодва дзяку ну э, кароткі рэплікі у адказ на каментар <laughs> ну добра э, кароткая фінальная рэпліка спадар натоль і мы ейлейдзіс okay, дзякуй вялікі пабачылі маю руку а, я хочу сказаць што mm -hmm. па-перша тут прагучала што а, вось тэма прыцянняў зноў прагучала і я хочу сказаць што я хочучу каб гэта тэма гучала яшчэ больш то Да Бо гэта я лічу што гэта асноўная праблема якая э, павінна прыцягваць еще больш увагі чым гэта ёсць насамрэч і апошні часам вельмі шмат э, гутырак пра тое як трэба вызваляць плітвязняў Але я хочу сказаць, што у дадатак да гэтай тэмы мы маем вельмі вялікую праблему з тым што тыя плітвязні якія выходзяць яны не атрымліваюць э, э, паўнаварнаснай дапамогі і гэтым гэтаму пытанню таксама трэба... Э, ля еще больш часу і я лічу што э, мы не былі падрыхтаваныя да таго што гэта людзі будуць выходзіць у такой колькасці і мы не маем магчымасці дапамагчы ўсім і таму я просто заклікаю э, ствараць нейкія пэўныя ініцыятывы якія будуць еще больш дапамагаць гэтаму праблему гэтай праблеме і э, дапамагаць тым хто ўжо на волі але э, яны сутыкаюцца з абсалютна звычайнымі праблемамі бо яны па-першае не могуць не працаваць не легалізоўвацца ў іншых краінах не не працаваць нават у Б беларусі бо яны включаны ў спіс эксстрма тэрарыстаў і таму яны просто не маюць грошай на існаванне у унутры краіны не маюць урана існавання па за межамі краіны ім патрэбная реабілітацыя інансвая псіхалагічная медициннская дапамога Вось я хочу просто каб усе таксама с крысанлася магчымасцю перайшлі праз qr-коды і ведалі што у кожнага з нас па за межамі нашай краіны ёсць магчымасць дапамагчы рознымі роззнымі спосабамі, у тым ліку і данатамі, альбо пасылкамі тым, хто цяпер знаходзіцца за кратамі, альбо знаходзіць тых дзей, якія цяпер знаходзяцца на волі, э, скантактоўвацца з імі і дапамагаць з рознымі магчымымі спосабамі. Бо, на жаль, э, праблема не только ў 1500 палітызнаволеных, якія ўнутры краіны сядзяць за кратамі, але і ў паўторы тысяч людзей, якія выйшлі на волю і ім трэба рэабілітацыя. Дяккуй. Менавіта дзякую вялікі. Uh, Я хутка. Вельмі тэмысе те, былі вельмі ну, мы бачым, што не, не хапае часу, каб усё абмеркаваць. Усе напрацоўкі групаў, якія ў нас ä, працавалі гэтыя выходы, яны ў тэкставым выглядзе будуць апублікаваны на сайце нямецка-беларускага таварыства. Сачыце за нашым сайтам, подписывася на нас у Фейсбук і у Link.

äh, Gedanken zum Mit nach Hause nehmen, bitten. Ja, vielen Dank, lieber, lieber Herr Liesegang, sehr geehrte Mitglieder des äh, Deutsch Bäderischen Gesellschaft, sehr verehrte Damen und Herren. Es freut mich sehr, äh, am Ende eines in meinen Augen sehr gelungenen 21. Minsk-Forums zu Ihnen sprechen zu können. Das Thema meiner Schlussworte ist. Allerdings eher weniger erfreulich, die aktuellen Herausforderungen der deutsch-belarussischen Beziehungen. Ich sitzen hier im Raum zumindest zwei frühere Botschafter, die in Minsk ihren Dienst geleistet haben. Ich glaube, könnten auch einiges dazu erzählen. Sinnbildlich für diese Herausforderungen ist die Tatsache, dass wir uns heute erneut in Berlin zusammenfinden, weil das Minsk Forum bereits seit einigen Jahren nicht an seinem namensgebenden Ort abgehalten werden kann. Die Herausforderungen sind in der Tat vielfältig. Die Repression innerhalb von Belarus intensiviert sich weiter mit Verhaftungen, erzwungener Exilierung, Gewalt, mit der Verfolgung von unabhängigen Medien, Menschenrechtsverteidigerinnen, Anwältinnen. Und Gewerkschaftern und Gewerkschafterinnen, die als Terroristen und Extremisten diffamiert werden. All dies ist auch drei Jahre nach den Protesten für freie, faire Wahlen in einem demokratischen Belarus bestürzender Alltag unter dem Lukaschenko-Regime. Seitdem das Minsk-Forum Ende letzten Jahres hier in Berlin zusammengekommen ist, ist die Zahl politischer Gefangenen noch weiter gestiegen. Nunmehr sind fast 1500 Inhaftierte erfasst. Wir haben gerade gehört, dass schon zahlreiche ja entlassen worden sind, aber die Zahl insgesamt, sie will nicht sinken. Die Dunkelziffer dürfte noch weiter rüber liegen. Auch dies bestürzt uns zutiefst. Wir dürfen nie vergessen, dass hinter diesen Zahlen ebenso viele Einzelschicksale stehen und Familien. Umso schlimmer ist es zu hören, dass sich die Haftbedingungen noch weiter verschlechtert haben und vielen Inhaftierten nun gar kein Kontakt mit der Außenwelt mehr möglich ist. Das Auswärtige Amt beteiligt sich schon seit längerer Zeit an einer innerhalb der Europäischen Union koordinierten Aktion, in deren Rahmen ich jede Woche ein Bild und einen kurzen Hintergrund zu einem oder einer Gefangenen über die sozialen Medien verbreite. Die Profile zeichnen sich, wenn man das so sagen kann, durch ihre Normalität aus. Hier ein Handwerker, dort eine Studentin. Es sind Mütter und Väter, Töchter und Söhne, die ihren Familien entrissen wurden. Ich habe erst heute Morgen wieder ein Profil veröffentlicht, eine Journalistin, deren Verhaftung sich letzte Woche zum dritten Mal gejährt hat. Eine Bundestagsabgeordnete hat zudem die Patenschaft für eben diese Gefangene übernommen. Wir wollen mit Aktionen wie diesen in der Öffentlichkeit zeigen, dass wir sie nicht vergessen. Gerne sind wir aber auch bereit, die vielen kreativen neuen Wege zur Befreiung der Gefangenen in Betracht zu ziehen, die auch heute hier in dem Panel vor mir, aber auch in bilateralen Gesprächen heute erwähnt worden sind. Wir sind entsetzt über die immensen Einschränkungen, über die Repressionen, unter denen die gesamte belarussische Gesellschaft leidet. Und auch wenn wir versuchen, gerade mit der Zivilgesellschaft in Kontakt zu bleiben, so werden auch hierfür die Räume immer enger. Wichtige Vermittler in diesem Bereich, zum Beispiel das Goethe-Institut, der Deutsche Akademische Austauschdienst, sie können ihre Arbeit in Belarus leider nicht mehr leisten. Wir tun aber trotzdem bereits einiges zusammen. Im Zusammenspiel mit Libereco kümmern wir um das Schicksal von politischen Gefangenen. Und auch außerhalb der belarussischen Landesgrenzen hat sich das Lukaschenko-Regime leider zu einer Bedrohung für seine Nachbarn und die friedliche Ordnung Europas entwickelt. Gegen den Willen der Mehrheit der Belarusinnen und Belarussen, dies ist mir wichtig herauszustellen, sorgt das Regime im Herzen Europas für Instabilität. In den ersten Tagen des russischen Angriffskrieges gegen die Ukraine haben russische Truppen von belarussischem Territorium aus angegriffen. Seitdem hat die Bedrohung, die das belarussische Regime für seine Nachbarn darstellt, keineswegs abgenommen. Dies zeigt sich beispielsweise darin, dass dieses Jahr der Stationierung russischer Atomwaffen auf belarussischem Territorium zugestimmt wurde. Darüber hinaus besteht auch die unmenschliche Instrumentalisierung der Migration an den belarussischen Grenzen zu Polen, Litauen und Lettland weiter fort. Und das Lukaschenko-Regime beteiligt sich selbst an einem der abscheulichsten Verbrechen des russischen Angriffskrieges gegen die Ukraine. Der Deportation ukrainischer Kinder. Dies wissen wir auch dank der wichtigen Arbeit der demokratischen Kräfte möchte hier insbesondere Pavel Latuschka erwähnen, der sich unermüdlich für dieses Thema auch mir gegenüber einsetzt. Auf dieses Vorgehen des belarussischen Regimes, sowohl im Innern als auch außerhalb des Landes, hat Deutschland natürlich reagiert. Gemeinsam mit seinen Partnern, insbesondere in der Europäischen Union, wurden umfassende Sanktionen und andere restriktive Maßnahmen gegen Belarus verhängt, zuletzt im August dieses Jahres. Dabei haben wir jedoch zwischen Russland und Belarus differenziert. Denn unter anderem wollen wir den belarussischen Bürgerinnen und Bürgern deutlich machen, dass wir einen Unterschied sehen zwischen Russland und Belarus mit Blick auf den Krieg gegen die Ukraine. Natürlich ist es uns aber sehr daran gelegen, alle Schlupflöcher zu schließen und zu verhindern, dass die Sanktionen durch Belarus über Belarus unterlaufen werden. Wie Sie also sehen, die aktuellen Herausforderungen bieten ohne Zweifel ausreichenden Gesprächsstoff. Das Minsk-Forum hat sich jedoch stets dadurch ausgezeichnet, auch in schwierigen Zeiten den Dialog aufrechtzuerhalten. Dies liegt seit der Gründung des Forums in einer früheren schwierigen Periode der bilateralen Beziehungen, Ende der 90er Jahre, in seiner DNA. All den Personen, die an der Vorbereitung der heutigen Veranstaltung mitgewirkt haben, gebührt daher unser großer Dank die weiter Anreisenden in Kauf genommen haben, umso mehr. Wir halten es für sehr wichtig, dass ein solches Format weitergeführt wird. Vor dem Hintergrund dieses Kerngedankens des Forums möchte ich aber die Gelegenheit nicht auslassen, auch etwas über die Punkte zu sagen, die mir Mut für die Zukunft der Beziehung zwischen Deutschland und Belarus machen. Es macht mir Mut, dass sich weiterhin Menschen für ein demokratisches Belarus einsetzen. Ich denke vor allem an Pavel Tuschka, an Svetlana Tichanowskaya an Veronika zepkalo aber auch an beeindruckende Menschen wie Maria Kalesnikova oder Viktor Babarika, die selbst in der Haft den Glauben an ein demokratisches Belarus nicht aufgeben. Ihr Mut lässt sich nicht wegsperren, die Idee der Freiheit nicht ins Exil vertreiben. Wir machen auch die Gespräche mit diesen herausragenden Persönlichkeiten Mut, denn jedes Treffen ist eine Erinnerung daran, dass ein anderes Belarus möglich ist. Und dies ist nicht nur meine Meinung. Erst vor einer Woche hat sich, Bundesaußenministerin Baerbock persönlich mit Svetlana Tichanowskaya dazu ausgetauscht. Es macht mir auch Mut, dass die Bundesregierung unnachgiebig an ihrer Unterstützung für ein demokratisches Belarus festhält. Der Koordinator der Bundesregierung, Robin Wagner, hat zu den verschiedenen Strängen unserer Unterstützung zu Beginn der Veranstaltung heute Morgen bereits ausführlicher gesprochen. Aber ich möchte die Wichtigkeit, die wir dieser Aufgabe beimessen, noch einmal unterstreichen. Im Rahmen unseres Aktionsplans für die Zivilgesellschaft in Belarus fördern wir eine Reihe vulnerabler Gruppen, Forschende und Studierende, unabhängige Medien und Kunstschaffende sowie viele weitere. Unter diesem Dach steht aber auch unser humanitäres Aufnahmeprogramm für politisch verfolgte Belarusinnen und Belarussen. Auch weiterhin erteilen wir regelmäßig Aufnahmezusagen für Verfolgte und ihre Familien, die damit sicher in Deutschland leben können. Ich möchte den letzten Punkt noch einmal betonen. Wir wollen, dass die Verfolgten sicher in Deutschland leben können. Angesichts der immer neuen Repression der belarussischen Behörden, denen sich Belarussinnen und Belarussen im Exil ausgesetzt sehen, können diese Menschen sich darauf verlassen. Die Bundesregierung steht hinter ihnen. Es macht mir außerdem Mut, dass vor wenigen Wochen ein umfassender Antrag zu Belarus im Deutschen Bundestag beschlossen wurde, welcher die Bundesregierung dazu aufruft, diese Unterstützung für ein demokratisches Belarus weiter auszubauen. Wir werden das sehr ernst nehmen. Und es macht mir Mut, dass wir in unserer Unterstützung Freunde und Partner an unserer Seite wissen. So fördern wir etwa gemeinsam mit unseren Partnern, allen voran Dänemark und Großbritannien, die wichtigen Bemühungen der International Accountability Platform zur Dokumentation von schweren Menschenrechtsverbrechen gegen die eigene Bevölkerung, für die das Lukaschenko-Regime zur Rechenschaft gezogen werden muss. All diese Punkte, meine sehr verehrten Damen und Herren, stimmen mich zuversichtlich, wenn ich sage, die Bundesregierung wird den Belarusinnen und Belarussen zur Seite stehen, solange sie ihren Weg hin zu einem unabhängigen, freien und demokratischen Land als Teil eines friedlichen Europas gehen wollen. Wenn es soweit ist, dann freue ich mich darauf, mit Ihnen wieder in Minsk zusammenzukommen. Dann, um nicht nur über Herausforderungen zu sprechen, wie ich das heute getan habe, sondern allen voran über die Potenziale, sich Deutschland in seinen Beziehungen zu diesem Land und seinen beeindruckenden Menschen bieten. Vielen Dank. Many thanks for those final remarks. I will speak English so that a maximum of people can understand me directly. I don't have any final words. I just have words of thanks. First of all, to the German MFA and German Marshall Fund for making it financially possible. Secondly, to all our partners, specifically today, Konrad Adenauer Foundation, for hosting us here in this nice building and room. Then, for those who make such communication possible, which means, and here I ask for a big applause for the translators that were working the whole time. Next, all of these events within the Minsk Forum wouldn't have been possible without the support and work of my colleagues inside the German Belarusian Society. And here I mean specifically one person who knows whom I mean. And last but not least, some applause for those who really made things happen Mila and Hannah, who spend their time in organizing all the details. Thank you very much.